Вас вітае служба інфармацыі тэлерадыёкампаніі «Гомель». У студыі працуе Вольга Гайдаш. Глядзіце ў гэтым выпуску. Кантроль за пагалоўем. Юрый Горлаў ацаніў работу ветэрынарнай службы Гомельскай вобласці. Свята моцных духам. Сёння дзень работніка фізічнай культуры і спорту. А зараз аб гэтым і іншым больш падрабязна. У Жлобінскім раёне сёння адбыўся абласны семінар-нарада з удзелам міністра сельскай гаспадаркі і харчавання Рэспублікі Беларусь Юрыя Горлава. Тэмай сустрэчы стала арганізацыя работы дзяржаўнай ветэрынарнай службы па захаванасці буйной рагатай жывёлы. Падрабязнасці ў сюжэце Владзіславы Галабокінай. Будаўніцтва прафілакторыяў – гэта толькі 50% поспеху захаванасці маладніку. Усё астатняе – ветэрынарыя. Практычная частка семінара адбылася на базе прадпрыемства «Антонаўка Агра», дзе ўдзельнікі ўбачылі, як наладжана работа па ўтрыманні жывёлы. Сваім вопытам у гэтым кірунку таксама падзялілася прадпрыемства «Саўгаскамбінат Зара». У нас на каждой молочнотоварной ферме есть штат работников. Это ветврач, зоотехник-селекционер, ассимилятор, заведующий фермы. Самое главное – это планирование, четкое работы и понимание, что нам надо делать. Наша работа построена на том, что ежемесячно составляется план, начиная от отела и заканчивая переводом уже в старшую группу. Все работники, заведующие, ветврачи, зоотехники, все знают, что надо делать. Адна з ключавых тэм – стварэнне ўсіх неабходных умоў для правядзення прафілактычных мерапрыемстваў, а таксама меры накіраваны на зніжэнне падзяжа буйной рагатай жывёлы. У Акцябрскага раёна, дзякуючы прафілактычным мерам, гэты паказчык удалося скараціць на 39%. Специалистами районной ветеринарной станции проводится вакцинация животных. Благодаря тому, что использование пусто занято, благодаря что рекомендуем всегда и тщательно обрабатываем клетки, домики своевременно, закрепление специалистов ветеринарной станции за каждой сельскохозяйственной организацией, за каждой фермы, которые несут персональную ответственность за недопущение падеж на данном сельскохозяйственной организации. На базе Жлобінскага раёна працуюць артапедычныя групы, якія створаны на базе раённай ветэрынарнай станцыі. Дадзеная група працуе каля 3 гадоў. Спецыялісты ў планавым парадку займаюцца абразаннем і лячэннем капытаў перад выпасам і зімова-стойлавым утрыманнем. Такую практыку плануюць укараніць і ў астатніх раёнах вобласці. Кроме ветеринарных мероприятий, конечно же, мы заостряем особое внимание на технологических приемах. Рационы кормления, как они сбалансированы. Условия содержания. Это чистота, порядок, технология содержания сегодня нашего молодняка, наших теляток на молочно-товарных фермах и комплексах. Условия содержания их кормления. Это тоже очень важная вещь, которая стоит в залоге здоровья и сохранности крупного рогатого скота. Тэхналагічная дысцыпліна і персанальная адказнасць кіраўнікоў павінны стаць асновай працы жывёлагадоўчай галіны. На гэта акцэнтаваў увагу міністр сельскай гаспадаркі і харчавання. Падобныя выязныя семінары плануюць правесці на тэрыторыі ўсёй краіны. Владзіслава Галабокіна, Валерый Гапанько, тэлерадыёкампанія «Гомель». Вынікі павінны адбіваць укладанне. Напярэдадні прафесійнага свята спецыялісты галіны разгледзелі дасягненні і перспектывы развіцця спорту. Пачалося мерапрыемства з уручэння ганаровых грамат і падзяк. Гомельская вобласць – адзіная адладжаная сістэма ад масавых стартаў да алімпійскага п'едэстала. За апошнія 4 гады на афіцыйных міжнародных стартах нашы спартсмены заваявалі амаль 160 медалёў, 100 з якіх залатыя і сярэбраныя. Чэмпіёнамі свету і Еўропы сталі 18 спартсменаў. Рэгіён займае лідзіруючую пазіцыю па выніках удзелу ў афіцыйных міжнародных і рэспубліканскіх спаборніцтвах. Наперадзе адказны этап – падрыхтоўка да новага алімпійскага сезона. Сегодня наша реперная точка – это 2028 год, Олимпийские игры в Лос-Анджелесе. И сегодня все силы, ресурсы будут брошены на подготовке именно высшего звена, подготовки к завоеванию лицензии, для того, чтобы наши, не только гомельские спортсмены, но и в том числе и белорусские спортсмены, потому что ряд сборных тренируется на территории Гомельской области, завоевали самые успешные места. Но, конечно, когда у нас будет высокий результат на крупных международных стартах, тогда нашему юному поколению будет куда смотреть, у них будут свои ориентиры, они будут к этому стремиться.
Асаблівая ўвага развіццю клубаў па гульнявых відах спорту. Самыя выніковыя з іх за апошнія гады хакейны клуб «Металлург Жлобін», жаночы гандбольны клуб «Гомель», футбольны клуб «Гомель» і валейбольны клуб «Энергія». Пры гэтым увагі патрабуюць мясцовыя спартыўныя школы і секцыі, ад якіх не бачна вынікаў. Ёсць і складанасці ў адносінах да трэнерскага і кіраўніцкага составаў. Павел Старасвецкі паставіў задачу ў бліжэйшы час разабрацца з выяўленымі недахопамі. Перамога над сабой самая складаная і самая каштоўная. Абласны цэнтр алімпійскага рэзерву па паралімпійскіх відах спорту ўжо другі год запар прымае дабрачынную акцыю «Вышэй за свае магчымасці». Падзея, прымеркаваная да Дня сям'і і Дня работнікаў фізічнай культуры, аб'яднала 3 пакалення атлетаў. Пра тых, хто не баіцца перашкод, у наступным сюжэце. Вераніцы Слязенко 13, і ўжо 3 гады яна займаецца параплаваннем. Дзяўчынка майстар спорту, член нацыянальнай зборнай. Нягледзячы на інваліднасць па зроку, Вераніка стала чэмпіёнкай краіны і стыпендыятам аблвыканкама. Зараз у яе графіку няма паўз. Спартсменка рыхтуецца да галоўнага старту сезона ліпеньскага чэмпіянату Беларусі ў Брэсце. Сваім прыкладам яна даказвае, бар'еры існуюць толькі ў свядомасці. Вообще я занималась с 7 лет, но потом уже, когда стала профессионально заниматься, с 10 лет. Никогда не сдаваться, идти вперед и ничего не бояться. Мэта ініцыятывы «Вышэй за свае магчымасці» – стварэнне роўных умоў для ўсіх і пошук спартыўных талентаў. Арганізатары аб'ядналі на адной дарожцы вопытных трэнераў, юніёраў і малых, якія толькі робяць першыя крокі ў вадзе. И основной целью данных соревнований выявить перспективных детей. А те, кто на подходе, для них авторитетом будут те детки, которые займут места, и будет дальнейший стимул развивать себя в направлении плавания и достигать нового уровня и новых результатов. У якасці ўзнагарод для самых маленькіх квіткі ў цырк на новую праграму. Для старэйшых падарункавыя сертыфікаты. Таксама падзякамі адзначылі трэнерскі састаў, які вядзе атлетаў да вяршыняў. В преддверии Дня работника физической культуры и спорта мы решили организовать мероприятие, которое будет касаться наших особенных детей. Почему особенных? Потому что это дети, которые преодолевают свои возможности, преодолевают то, что, может быть, обычный простой человек считает барьером. А они это могут, они это делают. Дабрачынная акцыя ў Гомелі не проста спаборніцтвы, а маніфест сілы духу. Яна служыць яркім напамінам пра тое, што перамогі пачынаюцца з веры ў сябе. Крысціна Іванушкіна, Вольга Гайдаш, Валерый Хапанько, тэлерадыёкампанія «Гомель». Колькасць кіберзлачынстваў у Гомельскай вобласці вырасла на трэць. 900 зафіксаваных фактаў і больш за 2 мільёны рублёў шкоды. Статыстыка з пачатку года. Махляры пастаянна шукаюць новыя схемы, выдаюць сабе за праваахоўнікаў і праз маніпуляцыі ад абяцанняў выгады да пагроз законам выманваюць асабістыя дадзеныя. Рост колькасці пацярпелых у рэгіёне патрабуе ад жыхароў максімальнай пільнасці і асцярогі. Наиболее распространенная схема киберпреступности – это у нас вишинг, так называемый фишинг, а также торговля через интернет-ресурсы, это фейковые интернет-магазины. Соответственно, когда тебе поступают звонки, либо сообщения от неизвестных граждан. Первое, что необходимо сделать, это, как уже было сказано ранее, это просто положить трубку. Если ты в ситуации не знаешь, что делать, засомневался, правоохранитель это или нет, есть такой вариант, как звонок другу. Как я уже сказал, позвони либо друзьям, либо родителям, либо своим детям. Но в любом случае другому человеку, который сможет тебя остановить и вовремя облагоразумить. Яшчэ адзін новы і вельмі небяспечны тренд. Злачынцы прадстаўляюцца супрацоўнікамі падатковай службы. На падставе нібыта неабходнага абавязковага дэкларавання маёмасці выведваюць асабістыя дадзеныя і доступ да фінансаў. Пры гэтым ніякай дэкларацыі на маёмасць падатковай службе насамрэч не патрабуецца. Что мы не используем мессенджеры, что мы не используем никакие соцсети. Если вам позвонили от лица налоговых органов там, по какому-то мессенджеру там, или еще как-то, первое, что нужно сделать, это положить трубку и обратиться в налоговый орган. И выяснить, действительно ли так это или не так это. И тогда никаких проблем не будет. Но ни в коем случае не пытаться задекларировать имеющееся у вас имущество. Потому что порядок декларирования у нас определен. И кто подает декларацию, тоже определено налоговым кодексом. Праваахоўнікі ведомстваў заклікаюць грамадзян быць уважлівымі і адказна ставіцца як да абароны сваіх персанальных дадзеных у сетцы, так і да захавання фінансавага заканадаўства.
заканадаўства. Уся неабходная інфармацыя даступна на афіцыйных сайтах УУС і Міністэрства па падатках і зборах. Каб мара стаць урачом ці фельчарам, зараз не разбілася аб высокі конкурс. З гэтага года абітурыенты, якія плануюць звязаць жыццё з медыцынай, змогуць заключыць мэтавы дагавор. Заказчыкам кадраў пры заключэнні дагавору ў вышэйшыя навучальныя установы выступае Міністэрства аховы здароўя Рэспублікі Беларусь, а ў медыцынскія каледжы – дзяржаўныя арганізацыі галіны. Такая магчымасць даступна абітурыентам, у якіх па профільных прадметах бал не ніжэй за 7. Пры гэтым не мае значэння, дзе будучы студэнт афармляе дакументы. Пры падачы можна выбраць любую ВНУ ці каледж і спецыяльнасць. Поступаю на медико-диагностическое дело, чтобы стать врачом-узистом, чтобы лечить людей и стать очень хорошим врачом. Хочу стать акушер-гинекологом, мне это очень близко, потому что моя сестра акушер-гинеколог. Хочется помогать людям. Целевое обучение дает шанс поступить и идти к заветной мечте. Выдачай мэтавых дагавораў ва універсітэты займаюцца самі медыцынскія ВНУ, а таксама галоўнае ўпраўленне па ахове здароўя Гомельскага аблвыканкама и межрайонные центры у Жлобине, Мазыры и Рэчыцы. Наши абитуриенты смогут обратиться в приемную комиссию с 9 утра до 18 часов вечера без обеденного перерыва. В субботний день мы включаем работу приемной комиссии для того, чтобы родителям и абитуриентам было удобно в выходной день, в нерабочий день подойти и заключить целевой договор. Для заключэння мэтавага дагавора патрэбна асабістая прысутнасць абітурыента з пашпартам. Калі будучаму студэнту яшчэ не споўнілася 18 гадоў, яго абавязаны суправаджаць адзін з бацькоў або законны прадстаўнік. Пункты афармлення мэтавых дагавораў будуць працаваць па 2 ліпеня уключна. Сабака, як вядома, сябар чалавека, але ёсць нюансы. Адна справа ручныя хатнія любімцы, іншая, калі жывёла дзікая. Зыход сустрэчы можа быць непрадказальны, як здарылася літаральна на днях у Гомелі, дзе ад бадзяжных сабак моцна пацярпела 11-гадовая дзяўчынка. Выпадак выклікаў грамадскі рэзананс і літаральна падзяліў грамадства на 2 лагеры – аматараў сабак і кінафобаў. Як вырашаюць сабачае пытанне, даведвалася Ірына Драбышэўская. Подозрённые в нападе на дитя собаки зловлены и обяшкоджены. 5 новых кудлатых постояльцев. Спецкомментранса зараз проходит карантин на выявление шаленства. Отлов производится разрешенными средствами. Это сачки, сетки, петли. То есть все, что разрешено в соответствии с законодательством и все, что не наносит вреда собакам при их отлове. Усе вандроўныя жывёлы трапляюць сюды, у пункт часовага ўтрымання. Тут у кожнага гадаванца асобны вальер, харчаванне, медагляд і надзея трапіць у добрыя рукі. І калі раней на пошукі гаспадароў было ўсяго некалькі дзён, зараз сітуацыя іншая. У Беларусі усыпленне здаровых жывёл забаронена. С 1 января 2025 года вступил в силу закон Республики Беларусь об ответственном обращении с животными, в соответствии с которым применение эвтаназии допускается только в исключительных случаях, в случаях, если собаки находятся больные, либо требуется эвтаназия больного потомства, а так, значит, отловленные собаки содержатся до поиска новых владельцев, и эвтаназия к ним не применяется. Очень хочется, чтобы он нашел семью свою, и мы хорошие. Ищем для собачульки дом. Очень маленький будет, красивенький. Часам попадают у притулок и хатние жывёлы. У кожнай свой непросты лёс. У них истории очень у всех разные. Истории такие плачевные, если честно. Кого-то сдали, кого-то предали, у кого-то умер хозяин. Ну, жалко, конечно. Песики адекватные, нормальные здесь попадаются. Вот у нас есть малыш, у которого умерла хозяйка. Завтра его забирают в церковь. Будет служить в церкви. Очень приятно даже, хоть как-то куда-то собачки попадают в хорошие руки. Потерпелая ад нападу собак дзяўчынка пайшла на поправку. Зараз праходзіць рэабілітацыю ў бальніцы. Аднак гэты інцыдэнт у многіх гамельчан абвастрыў кінафобію. Парада ад вопытных сабакаводаў жывёл нельга дражніць. І калі ёсць прыкметы шаленства і неадэкватных паводзінаў, блізка не падыходзіць. Не паварочвацца спіной і не ўцякаць. Гэта можа выклікаць агрэсію. Лепшы варыянт выклікаць спецыялістаў па нумары 115. Ірына Драбышэўская, Ігор Марышенко, телерадиокомпания «Гомель».
Змагацца за чысціню слова са школьнай лавы. У Гомелі праходзіць маштабная прафілактычная акцыя, прысвечаная культуры маўлення. Яе ладзіць абласное аддзяленне Саюза пісьменнікаў Беларусі. У гімназіі нумар 10 пра багацце роднага слова і культуру зносінаў з вучнямі размаўляла паэтка Тамара Крушанка. Замест звыклага уроку адкрыты дыялог. На прыкладах з класічнай літаратуры Тамара Крушанка патлумачыла падлеткам, як гаворка фарміруе імідж чалавека і чаму звычка брыдкасловіць разбурае атмасферу нават у самай моцнай сям'і. Мы ўсе ведаем, ненарматыўная лексіка вельмі ўжо пранікла ва ўсе сферы нашага жыцця, і ад людзей, і адукаваных іншы раз можна, як кажуць, міжволі пачуць ненарматыўную такую лексіку. Мы вось як Саюз пісьменнікаў Беларусі, Гомельскае абласное аддзяленне, спрабуем весці сваю такую працу, каб наша мова, беларуская мова, руская мова, у нас, як вы ведаеце, двухмоўе, былі чыстымі, не, скажем, загаджанымі гэтымі вось брыдкаслоўем, самым розным, якое можна пачуць. Важна не забараніць дрэнныя словы, а прышчапіць моладзі густ да правільнай і вобразнай прамовы. Гімназісты ініцыятыву падтрымалі. Па словах старшакласнікаў, лепшы спосаб узбагаціць слоўнікавы запас – жывыя зносіны и читание книг. Чтобы обогатить нашу речь, я считаю, нужно читать книги. Я считаю, что это очень круто, то, что сейчас проходит такая агитация, что давайте все читать. И я надеюсь, что в будущем сквернословие сократится в разы, и мы будем общаться нашей красивой родной мовой. Я считаю, что эта акция крайне важна для молодежи, и не только для молодежи, а для всех поколений, поскольку чистота речи, в принципе, насколько она чистая, насколько она лишена слов, паразитов, сквернословий и так далее, это действительно важно. И я считаю, что помочь в этом может участие в различных общественных мероприятиях, таких как театр, какие различные выставки, ну и также, опять же, чтение – это чрезмерно важно. Тэматычныя мерапрыемствы і акцыі пройдуць ва ўсіх раёнах вобласці. Арганізатары упэўненыя, культура маўлення павінна стаць нормай у кожнай сям'і, а асабісты прыклад бацькоў – лепшым інструментам у барацьбе за чысціню мовы. Гэтыя і іншыя навіны вы можаце знайсці ў нашым тэлеграм-канале, а таксама на сайце ў інтэрнэце па адрасе tvrgomel.by. На гэтым выпуск завершаны. У студыі для вас працавала Вольга Гайдаш. Усяго добрага і да сустрэчы ў эфіры.